Находилася ў лесе, назбірала крыху грыбоў і цяпер выходжу з леса і на дарожку і іду ўжо да хаты. Цудоўнае паветра, сябры, ой, мае грыбочки. Вот, колькі там я іх нашла. І думаю, філасофствую, чамусьці успомніўся роман Кузьмы Чорнага «Трэцяе пакаленне». Можа, хто памятае, калі шоў Міхал у лесе і знайшоў кучу грошай. І пасля ён гэтыя грошы прысвоіў, і яго судзілі за тое, што ён хоць і не краў, але стаў як бы памагатым злодзеяў. І я вот думаю, вот каб я нашла гэтыя грошы, што б я з імі рабіла? Я дзяцей увесь час вучыла таму, што трэба аддаць, занесці. Ёсць спецыяльныя органы на гэта. Ну, а як? А хто? А на каго ты нарвешся ў тых органах, куды пойдзеш здаваць? Што гэта будуць за людзі? Як яны ўспрымуць твой гэты ўчынак? Ведаеце, некалі у майго мужа была такая сітуацыя. Ён перавозіў харчы, працаваў на машыне. І аднойчы яму тут дзесьці на мясакамбінаце у Берасці загрузілі, і ён павёз сасіскі, сардэлькі кудысьці. І пасля ўжо ён усё развёз па накладной, што трэба было, і прыязджае да хаты. Карацей кажучы, у яго некалькі яшчыкаў гэтых сардэлек засталося, лішніх. І ён адвозіць іх на камбінат там, дзе грузіўся. Ну, перажывае, людзі ж, відаць, недастача, можа, у іх якая, ці што. Да, я сяжу тут, это яму паддакваю. Давай, вязі. Ён, канешне, завёз гэтыя сасіскі, сардэлькі. І пасля прыехаў, мы з ім размаўляем, і ён гаворыць, людзі на мяне паглядзелі, як на ненармальнага. Вось, што я от зрабіў такі учынак. Ну, людзі розныя, але галоўнае жыць па совесці, таварышы. Таварышкі, вот грибочки збіраю, тут все грибочки трапляюцца мне. Я здымаю, і так гэта ўсё цудоўна ў лесе. Працягваю збіраць грыбы. Ну, вось такія бываюць у жыцці сітуацыі. Канешне, у нас ужо нейкі жыццёвы вопыт ёсць. Ну, у нас ужо сказаць, чтоб мы ўжо вельмі такога прыклоннага ўзросту, то не скажаш, але ўсё ж такі нешта ў жыцці пабачылі. Асабліва, ведаеце, гэта ў наша ўжо жыццё ў гэтай вёсцы 4-я змена сітуацыі такой жыццёвай, таму што мы будаваліся некалі на Гомельшчыне, хату мелі сваю, затым Чарнобыль, затым пераезды, але ж пакуль адправіцца ў гэтыя пераезды, мы амаль што усю еўрапейскую частку былога Савецкага Саюза абкалясілі, шукалі сабе месца, куды пераехаць. І ўжо ж сабралі рэчы свае, сабраліся ехаць на Арлоўшчыну. Адтуль родам мая матуля. Но в апошні момант і машыну выпісалі ўсё, і я раздумала. І дзякуй Богу, засталіся мы вось тут, на Беларусі. І цяпер, вот калі я люблю бываць в такіх вось мясцінах, адна падумаць, паразважаць, паўспамінаць таварышаў, сяброў сваіх, калег мінулых у мінулым жыцці. І ведаеце, шмат нас раскідала па жыцці. Вось жыццё. Ёсць, жывуць нашы землякі і ў Ізраілі, і ў Германіі, і ў Польшчы шмат. Таму вот дзякуй інтэрнэту. Можна зайсці на старонку да любога, можна так сумоўе наладзіць і са сваімі аднакласнікамі былымі калегамі, таварышамі, сябрамі. Бо зусім нядаўна мяне тут адшукала моя калега, з якой мы працавалі у адной з берасцейскіх школ. Яна сама
у мінулым намного старэй мяне, дзякуй Богу, яшчэ жывая. Вось, і вучылася ў беларускамоўным класе, а цяпер у яе ўнукі лічуць беларускую мову такім непрыдатным і зусім негодным прадметам і некарысным для жыцця. І вось яна хвалюецца на гэтай аснове. І адшукала неяк мой тэлефон, мне патэлефанавала, мы з ёй размаўляем. І яна, калі чуе мой голас, то адразу, гаворыць, наварочваюцца слёзы, схліпвае там дзесьці. Я яе супакойваю, гавару, што як ужо складваецца лёс, так складваецца жыццё, робіць свае карэкціры. І калі мы такія, што не можам сваё шанаваць, выхоўваем дзяцей сваіх так, што ў школе літаратура беларуская, беларускі прадмет, беларуская мова самыя невартыя ўвагі прадметы, то гэта ўжо наш лёс, лёс гэтай сям'і, гэтых людзей. Але, відаць, дзецям першую чаргу не павязло на настаўнікаў роднай мовы. Так я думаю. У мяне былі цудоўныя настаўнікі. Я заўсёды іх успамінаю з дабром, заўсёды з такой удзячнасцю жыццёвай. Яны вучылі не толькі прадмету, яны вучылі нас жыццю. І часам, не таіўшыся, расказвалі пра многія рэчы, пра якія ў той час нельга было гаварыць, але гаварылі. Я пра гэта яшчэ асабіста калі-небудзь запішу матэрыял. Усяго вам добрага на сённяшні дзень.